Прывітанне, сябры, у жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами ведоўца Віталь Цыганкоў. Двубой, як я заўсёды кажу, гэта дыскусія, спрэчка, аргументы, эмоцыі. Удзельнікі – людзі, якія маюць розныя погляды і падыходы да нейкай вострай праблемы. Тэма сённяшняга двубоя – ці патрэбна Беларусь Еўропе і ці патрэбна Еўропе Беларусь. Удзельнікі – лідар руху за свабоду Юрый Губарэвіч, прывітанне. Добрый вечер. И политик, сябр Координационной рады Ольга Ковалькова. Добрый день. Добрый вечер. Коротко идеи и ставление до темы сегодняшних размоваў окреслим так. Падзеі в регионе могут створить для Беларуси уникальный шанец стать часткой объединенной Европы. От решения, в якой системе координат мы бачим нашу краину, может залежить и само ее основание. Так заявляет Юрий Губарэвіч. Беларусь еўрапейская краіна, але ў нас свой шлях. І я веру ў тое, што мы зможам трансфармаваць сістэму ў штосьці лепшае, чым дэмакратыя, а еўразвяз да іншыя да нас далучацца. Такую смелую заяву робіць Ольга Ковалькова. Ну, але перад пачаткам дыскусіі давайте паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць тэму сённяшняга двубою. Внимание! Пуск! Есть пуск. Россия – гэта тупик, и наша задача – вырвать ее з российской орбиты, заявила демократичная лидерка Светлана Тихановская падчас конференции «Новая Беларусь-2023». Были инициативы, які лобіювали за уступ у Єврозв'яз. І зараз ми розпочнемо гэтай перамовы аб тым, каб дамагчыся того, каб Беларусь стала кандыдатам. Каб пераарыентаваць у будучым нашу краіну на захад, у праекце новай канстытуцыі нават з'явілася дакладная фармулёўка пра геапалітычны выбар Беларусі еўраатлантычны. Аднак апошняе слова ўсё адно будзе за народам, кажа Анатоль Лябедька, адказны за канстытуцыйную рэформу ў офісе Ціхановскай. Вы за тое, каб ваши дзяцей маглі адправіць там на вайну ў любую кропку света. Падаўляючая большасць скажа не. А калі не, то давайте звернем увагу тады на еўрапейскі звяз, на тое ж самае НАТО. Давайте разберемся, што там, што за гэтым стаіць, якія жыццёвыя стандарты. І калі такая дыскусія пройдзе, то я перакананы, што у нас будзе істотная большасць людзей, якія за еўраатлантычны выбар. Пакуль жа беларусы засцярогаю глядзяць у бок захаду. Прынамсі, гэтак паказвае новае пытанне Chatham House, праведзенае ў інтэрнэце сярод беларусаў ад 18 до 35 гадоў. Гэтак за хаўрус з еўразвязам выступаюць толькі 16% апытаных. За інтэграцыйны саюз з Расіяй 30%, а за аб'яднанне з еўразвязам і Расіяй адначасова 27%. Больш як кожны чацвёрты за нейтралітэт. Пры гэтым адметна, што доля аматараў саюзу з Расіяй за 3 месяцы з апошняга апытання зменшылася на 6%, а прыхільнікаў аб'яднанай Европы за год и 3 месяцы поболела на 7%. Пакуль большасць не жадае, каб Беларусь была ў еўразвязе, але я б тут паглядзеў бы на вопыт Украіны. Таксама, калі дыскусія ва Украіне пачыналася пра тое, дзе быць Беларусі, дзе быць Украіне, там таксама не было большасці. Гэтая большасць, яна з'явілася паступова. Тое ж самае я б не выключаў і ў выпадку Беларусі. Эксперт падкрэслівае, у сённяшніх рэаліях, калі Расія выступае агрэсарам, а Еўропа стаіць на баку Украіны, адначасовы хаўрус з Крамлём і Брусэлем немагчымы апрыёры. У іншых жа умовах Беларусь магла б паспяхова балансаваць паміж захадам і ўсходам, кажа публіцыст Алесь Чайчыц. Ідэальная сітуацыя гэта калі Беларусь нармальная, мае добрыя дачыненні з еўрапейскім звязам, мае добрыя дачыненні з нармальнай Расіяй, гандлююць, ездзяць там на закупы, турызм, прыязджаюць у Беларусь турысты і гэтак далей. Што ж да вайсковай супрацы, то тут, згодна з тым жа апытаннем інстытуту Chatham House, амаль палова маладых беларусаў выступаюць за нейтралітэт, больш за 40% за захаванне ўдзелу ў АДКБ. З 2020-га гэтая доля прыхільнікаў зменшылася на 22%, 12% за ўступленне ў Паўночна-Атлантычны альянс. Калі Расія нават там атрымае паразу, трэба будзе лічыцца з фактарам расійскага рэваншызму. І фактор расійскага рэваншызму гэта будзе доўгатэрміновы фактор. То бок, зыходзячы з гэтай сітуацыі, Беларусь вымушана будзе шукаць для сябе найлепшыя гарантыі бяспекі. А нейтралітэт такіх гарантыяў, як мы бачым, не дае. Не бачаць добрай будучыні Беларусі з Расіяй і ў суседняй Літве. Паводле старшыні камітэту замежных спраў літоўскага сейму Жыгімантаса Павілёніса, тыя народы, якія абралі ў якасці хаўрусу Расію, заплацілі ў выніку за гэта вялізны
кошт. Если опять народ белорусский не воспользуется этим шансом, который хочет воспользоваться и молдаваны, и даже грузинский народ, но с правительством там еще некоторые проблемы, так я не знаю, откроется ли другое окно или нет, потому что эти окна открываются и закрываются. Иногда закрывается на очень долгое время. А таму выбар Беларусі яшчэ давядзецца зрабіць, што праўда ўжо толькі пасля падзення пракрамлёўскага рэжыму Лукашэнкі. Што ж, прызнайцеся, вечная тэма, ці трэба Беларусі в Евросоюз, ці трэба заставацца нейтральнай, ці, можа быць, саюз з Расіяй, але кожны год, кожны месяц даюць новыя аргументы, і зараз, пачатку нашого дубою, мы паслухаем аргументы сённяшніх дыскутантаў па адной хвіліне. Традыцыйна, Юрый Губарэвіч, скажыце, чаму, на вашу думку, Беларусь не толькі геаграфічна, але палітычна і каштоўнасна павінна быць у Еўропе? Ну, это нават пытанне не выбара, это пытанне вяртання ў ту еўрапейскую цывілізацыю, якой Беларусь была доўгія стагоддзі, з якой была вырвана праз экспансію Расіі на нашай тэрыторыі, праз тыя войны, праз якія прайшла наша краіна. Так, можна згубіць гістарычную памяць, но гэтыя карані все роўна застаюцца, яны прарастаюць. І тое, што знаходзячыся пад... Я ўжо не кажу пра гэта шмат стогадовай гісторыі расійскага прыгнёта, но вот пад тым талітарызмам Лукашэнкі, пад забаронай на свабоду інфармацыі і гэтак далей беларусы все роўна абіраюць Европу. Это значыць, што наша будучыня там. Нам наканавана быць разам з цывілізаванымі еўрапейскімі народамі. Што ж, дзякуй вялікі. Вольга, чым ваша, скажем, меркаванне адрознае ад гэтага, ваша пазіцыя, 1 хвіліна. Я думаю, что, конечно, Беларусь гэта еўрапейская краіна, але, конечно, так востра выбор геапалітычны у нас у Беларусі не стаяў ні ў 2020 годзе, і толькі зараз, напэўна, дэмакратычная супольнасць стала пра гэта размаўляць, але я лічу, што шлях Беларусі іншы. Мы будзем у добрых стасунках і з еўрапейскім звязам, і з Расіяй, і з Украінай, і з усімі краінамі-суседзямі, і я лічу, што мы можам пабудаваць сістэму лепшую, чым дэмакратыя, тому што, на мой погляд, дэмакратыя таксама мае свае хібы, а зараз вельмі шмат інструментаў тэхналагічных, якія з'явіліся, і мы можам узяць увесь той добры досвед, які ёсць у еўрапейскага звязу, іншых краін, і пабудаваць сваю сістэму, якая будзе вырашаць менавіта тыя пытанні, якія сёння стаіць бюракратыя, гэта ўзрост папулізму ў еўрапейскім звязе, тое, што бачаць самі людзі, якія тут жывуць. Таму я думаю, што мы можам будаваць стасункі з улікам тых каштоўнасцей еўрапейскіх, якія ёсць у Беларусі з іншымі партнёрамі на роўных. Што ж, дзякуй. Напэўна, падчас нашай дыскусіі вы удакладніце, што вы маеце на ўвазе, што нам не дэмакратыя, не іншая сістэма, але зараз працягнем дубой, і мы сёння працягнем трошкі незвычайна. Звычайна мы зараз пачынаем абменьвацца аргументамі, а тут я хачу пару хвілін, каб Вольга адказала на недаўні скандал, калі паводле БТ і беларускай афіцыйнай прапаганды вы там перапісвались з расійскім алігархам і жадалі там ад яго атрымаць нейкія грошы. Вы ўжо трошкі выказваліся, але все-таки, я думаю, нашы гледачы Белсата не даруюць, калі маючы на ўвазе вас у жывым эфіры, і мы не зададзім вам такое пытанне, што гэта ўвогуле было. Ваша версія, калі коротка. Ну, па-першае, конечно, я перапісвалася з прадстаўнікамі, давала інтэрв'ю прадстаўнікам тэлеканала «Дождь». Так і не прадставіліся? Конечно, так, была сторонка у Фейсбуку, адмечана была «Дождь», новая газета. Я давала інтэрв'ю пад запіс, адказвала на пытанні, якія потым былі скарыстаныя ў гэтым матэрыяле, і ў гэты час з прошлого году я мела стасункі з прадстаўнікамі расійскай апазіцыі, і мы ў Варшаве сустракаліся, думалі, як можна зрабіць нейкія пляцоўкі, і ў гэты ж момант летам мне напісала дзяўчына, якая прадставілася памочніцай Михайла Ходорковскага і зацікавілася супрацоўніцтвам з беларускай апазіцыі. І, конечно, тыя матэрыялы, якія выйшлі, яны яны нарезаны, яны зроблены так, як было выгадна рэжыму, і тут мне падаецца, што важна супраца з дэмакратычнымі супольнасцямі розных краін, у тым ліку Расіі, таму тут я для сябе каштоўнасна не бачу ніякіх праблем. Шкада, што яны так гэта падаюць, але... Не лічыце, што вы сталі ахвярай такога пранку, як зараз гавораць пра такія метады? Ну, я бачу... Што маглі паводзіць больш асцярожна і думаць, што такі варыянт магчымы. Кожны палітык дэмакратычны павінен пра гэта думаць, калі не знае
знаёмыя але людзі мы не ў палітыцы звяртаюцца. ў рэальнай. Мы как бы мы аматары ў палітыцы беларусы. У нас ніколі не было нармальнай палітыкі. Я не уяўляю, што такое магчыма, што такое можа быць. І ўсе мае адказы, якія я давала, і гэта такія ж адказы, якія магу даць публічна. Нічога там звыш ці менш таго, што я агучваю і ведаюць мае калегі ёсць. Як гэта препаднесена, да, ну сапраўды, можа быць, яны там нейкую лінію хацелі абраць. Але я не бачу гэтым толькі мінусу, ёсць сапраўды плюсы ў такіх. Але там было в перапісцы, што яны прапаноўвалі вам нейкія грошы, вы згаджаліся, да, мне патрэбны там на развіццё свайго ўласнага палітычнага брэнда, вас як палітыка менавіта на гэта, так я разумею, з гэтых то, што стала ну, паводле БТ. Я палітык. Ну, у чым тут пытанне? Нет, што яны прапаноўвалі вам грошы, вы згаджаліся іх браць. В этом вы не бачыце нічога такога, ну скажем, ці это не так было? Мы абмяркоўвалі розныя фарматы супрацоўніцтва, у тым ліку стварэння пляцовак, на якіх могуць прысутнічаць прадстаўнікі расійскай апазіцыі. Я прапаноўвала фаміліі, называла, якіх мы можам запрашаць на такія дыскусіі, грузінскіх, малдаванскіх, розныя. Ну, мне былі ідэі, якія я прапаноўвала, якія могуць укласціся ў тую канцэпцыю, якую я абіраю для сябе, канцэпцыю нацыянальнага дыялогу, і яна базуецца не толькі на беларускім пытанні, але на пытанні крыху шырэй. Таму я тут не бачу праблему ў гэтым абмеркаванні. Думаю, што яны працягнуцца, і мы створым з тымі, з кім мы дамаўляліся, такія пляцоўкі без тых людзей, якія бралі такое інтэрв'ю. Што ж, у нас не перадача расследавання, у нас перадача «Дубой». Вернемся да тэмы. І, Юрый, калі ласка, вось, напэўна, самае галоўнае, можа быць, пытанне, якое будуць людзі задаваць, калі такія людзі, як вы, ці як я, прызнаюсь, таксама я выступаю за адназначна праеўрапейскі накірунак Беларусі в геапалітычным стратэгічным сэнсе, кажуць, а што ж народ? А народ-то супраць, і што адказаць? Ну, пытанне, што ў народа ніхто-то і не запытывал асабліва. То есть мы не можам браць да ўвагі сур'ёзна вынікі тых апытанняў, якія праводзяцца ў сённяшніх умовах. Яшчэ нейкім чынам мы можам аднесціся да тых сацыялагічных апытанняў, калі в Беларусі фармальна існавалі зарэгістраваныя сацыялагічныя службы прафесароў там Вартамацкага, Манаева, а яны якраз такі паказвалі іншыя тэндэнцыі, што колькасць прыхільнікаў аднаго шляху выбара для Беларусі другого, яна заўсёды балансавала паміж сабой. Часам нават колькасць прыхільнікаў еўрапейскага шляху перавышала это. Асабліва было на фоне падзеяў у нашых суседзяў, калі Польша, краіны Балтыйскага рэгіёна вступалі в Еўразвяз, это вело да нейкіх роста дабрабыта, да спадзяванняў, да якасных зменаў у гэтых краінах, вельмі хуткіх зменаў. І гэта таксама ўсё ва ўмовах татальнай прапаганды, працы прапаганды праз асноўныя сродкі масавай інфармацыі, дзяржаўныя сродкі, якія маюць і на той момант мелі велізарныя ахопы. Немагчымасці этаму супрацьстаяць праз нейкую адкрытую палітыку, данясення альтэрнатыўнай думкі, бо палітыка ў Беларусі была задушана все этой дзесяцігоддзі. Тым не менш, колькасць людзей, якія выступаюць за еўрапейскія выбары, она не змяншалась, і зараз нават па гэтых тэндэнцыях апошняга пытання мы бачым, што параўнанні з 2020 годам ідзе рост тых, хто няхай там ускосна за нейтралітэт, няхай там за адыход ад АДКБ, але ўсё роўна гэта не на карысць Расіі. Падзеі ў рэгіёне яны ствараюць унікальны шанс для нас, калі гэтыя все змены могуць адбывацца значна хутчэй, і в пэўны момант можа ўтварыцца тая кропка, націснуўшы на якую можна памяняць сітуацыю кардынальна. Ольга, калі я правильно зразумел вашу такую станоўчую думку, што вы, безумоўна, прызнаеце, што Беларусь еўрапейская краіна павінна быць, але, маўляў, калі коротка, мы можам быць в Еўропе, але не абавязкова быць в Еўросаюзе. Бо Еўросаюз — это нехарошая, там бюракратыя і гэтак далей. Так я зразумеў? Ну, я не казала, што гэта штосьці нехарошае. Я з павагай стаўлюся да ўсіх краінаў еўрапейскага звязу і лічу, што Беларусь каштоўнасная еўрапейская краіна, бо менталітэт беларусаў ён вельмі блізкі да менталітэту людзей, якія жывуць побач з намі. Але калі мы думаем пра уступленне ў еўрапейскі звяз, то гэта палітычны праект, да? І ці чакае еўрапейскі звяз Беларусь у сябе, гэта таксама пытанне, на якое патрэбна адказаць. Пакуль мы маем дэкларатыўныя заявы аб тым, што да, яны гатовыя нас узяць, але для таго, каб уступіць у еўрапейскі звяз, любая краіна, якая становіцца яе там сябрам ці кандыдатам, яна павінна выканаць пэўны шэраг
пунктаў, умоваў, да, для таго, каб уступіць. Ну, паглядзіце на тыя краіны, якія ўжо даўно дэкларуюць гэта, тая ж Малдова, і Грузія хацела бы ў еўрапейскі звяз, і Украіна, але Украіну пачалі разглядаць як кандыдаты толькі калі ва ўкраіне пачалася вайна. І как бы дагэтуль гэта былі толькі размовы, колькі разоў пра гэта прамаўлялі. Таму тут я б, ну, как бы маё меркаванне ў тым, што я не ведаю, калі мы дойдзем да таго моманту, магчыма, там дэмакратычная супольнасць таксама ўжо выбудуе нейкую іншую сістэму, якую мы зможам нашым калегам таксама прапанаваць. Окей, пытанне, ці патрэбны мы еўразвязу, закранем пасля невялікай паўзы ў другім раўндзе двубоя. Тэма, ці патрэбны мы еўразвязу, ці трэба Беларусі вступаць у еўразвяз, і сёння спрачаюцца Юрый Губарэвіч і Вольга Кавалькова. Юрый, ну вот это, напэўна, таксама пытанне даволі балючае, калі праціўнікі інтэграцыі в Еўропу кажуць, што ну, мы можам хацець, але нас там ніхто не чакае. І што Еўропа за все гэтыя гады беларускай незалежнасці дэ-факта аддала Беларусь у зону ўплыву Расіі. Яна нават не заявіла, што хоча Беларусь бачыць в Еўросаюзе. Ну, можа быць, апошні год-два нешта змянілі. Што вы скажаце на такія аргументы? Ну, не толькі год-два, мы можам узгадаць праграму ўсходняга партнёрства, якую была включена Беларусь, знаходзячыся в стане самай жорсткай дыктатуры сярод астатніх 6 краінаў, там, з пэўнымі ступенями аўтарытарнымі рэжымамі, таксама некаторыя з іх. Тым не менш, это быў ясны сігнал для беларусаў. Канешне, ніхто не будзе браць у склад еўразвязу паўнавартасную дыктатуру. Тут у некаторых краінах сваіх тэндэнцый хапае, дай Бог ім з імі справіцца. Але сігнал для беларускага грамадства быў. Я перакананы, што адыход можа быць ад гэтых правілаў, працэдураў, доўгатэрміновых. Вот прыклад Украіны таксама відавочны, калі прапанавалі спрошчаную працэдуру нават для той краіны, якая дэ-факта знаходіцца ў стане вайны. І для беларусаў такі шанец мог бы быць, калі б 20-й год закончыўся па-іншаму. Калі ўрэшце рэшт была змецена эта дыктатура, калі б у Беларусі адбыліся сапраўдныя дэмакратычныя выбары, я перакананы, наш шлях быў вельмі кароткі. Вельмі кароткі, і ўжо мы разглядалі бы канкрэтныя даты наперадзе. І беларусы прайшлі бы год на гэты шлях. Яны падрыхтаваныя значна больш. Тут, канешне, не хацелось бы ацэньваць там бліжэйшых суседзяў, но шмат па якіх параметрах, па узроўню адукацыйнаму, па пытаннях карупцыі, па Калі б пытаннях... замест Лукашэнкі прыйшло праеўрапейская палітычная сіла, а не прарасійская? Не перакананы, што прыйшла бы прарасійская. На фоне таго, якую пазіцыю заняла Расія ў 20-м годзе ў дачыненні да народных пратэстаў, так, тут справядліва было падкрэслена, што на пачатку яны не насілі такі выразны геапалітычны характар. Гэтых лозунгаў не было, і ў часткі пратэстоўцаў было спадзяванне на Расію, якая, можа быць, таксама стамілася ад Лукашэнкі. Ну, не хацеў бы вырываць цытаты з кантэкста, але па-рознаму, у розных палітыкаў гэта было. Некаторыя паслядоўныя былі, некаторыя, можа быць, новыя, не зусім в гэтым дасведчаныя, і пра грамадства тут у першую чаргу размова, бо ізноў-такі Расію разглядалі як нейкі фактар, які дапаможа беларусам пазбавіцца ад дыктатуры. Ну, і от то, што адбылося, это пэўнай ступені адцверазення і дапамога грамадству асэнсаваць, што не, з таго боку чакаць дапамогі немагчыма, трэба самім рабіць гэты выбар. Перадусім гэты выбар трэба рабіць палітыкам. І зноў унікальная сітуацыя ў тым, што на сёння ва ўмовах адсутнасці выбараў, нават тыя людзі, якія называюцца палітыкамі, яны маюць значную больш прастору для дзеянняў. Яны не абавязаны заігрываць з нейкай часткай электарата. Яны могуць дэклараваць свае каштоўнасці, ну, натуральна, калі яны з'яўляюцца носьбітамі такіх каштоўнасцяў. Это цікавы аспект, але вось пра меркаванне народу і пра меркаванне таго, што нас не чакаюць, Ольга, у меня да вас пытанне, бо ну, гэта такі, з аднаго боку, нібыта практычны аргумент, а з іншага боку, як мне падаецца, што нас не чакаюць, ён такі даволі падманны, бо хто чакаў, умоўна, скажем, там, кітайскую прадукцыю, там, ці паўднёвую Карею, там, ці Японію, не чакаюць. Народы, людзі самі прабіваюць, куды яны хочуць, і пакуль яны самі не заяўляюць, што мы хочам быць там еўразвязе, як вся ўсходняя Еўропа, там асабліва таксама іх не чакалі. То бок гэты аргумент, калі беларусы самі заявяць з новай улады, што мы хочам Еўросаюз, хіба у вас есть сумненне, што Еўросаюз адкажа так і пачне нас прымаць? Я думаю, што, канешне, што ён не адкажа, але беларусы ў першую чаргу павінны гэтага захацець. І вось калі Юрась кажа, што да, палітыкі могуць зараз дэклараваць там незалежна ад таго, што грамадства, але ёсць рэальнасць.
іншая ў Беларусі. Как бы ёсць рэальнасці, вось мы ў пачатку перадачы глядзелі тыя дадзеныя соцапытанняў, якія ну, не асабліва змяняюцца. Я ведаю, што па ўсіх даследаваннях, якія рабіліся там з пачатку 90-х дагэтуль, больш 20% еўрапейскі выбар ніколі не абіраў у сацыяльных апытаннях, напрыклад. І гэта недапрацоўка, у тым ліку, магчыма, наша, і там еўрапейскага звязу для таго, каб трансляваць, што тыя каштоўнасці, якія ёсць, беларусы могуць іх выбраць, они хочуць іх выбраць. Замест гэтага ёсць павелічэнне ўплыву Расіі ў Беларусі. Расейцы скупляюць нерухомасць, прапаганда і расійскія фільмы, і расійскае ўсё яшчэ больш і больш. І мне падаецца, што мы тут просто не спраўляемся у гэтай, ну, как бы у гэтых варунках. І вы прапануеце на гэта ўсё адказаць, што нам Еўрасаюз не патрэбны? Не, трэба... Нет, я не спрабую гэта адказаць. Я лічу, што Беларусь еўрапейская краіна, але калі еўрапейскі звяз таксама хацеў бы, каб Беларусь была далучана да яго, то трэба рабіць крокі, каб не закрывалася Беларусь, каб беларусы мелі магчымасць перасоўвацца, каб было больш магчымасцяў для беларусаў ведаць, што такое еўрапейскі звяз. Мне падаецца, што ў гэтым накірунку пасля 2020 году ну, не так шмат працы робіць. Дэмакратычная супольнасць замагаецца больш, чым там сам еўрапейскі звяз. Калі б там Святлана Ціхановская, іншыя палітыкі не казалі пра гэта, я думаю, што магчымасцяў для беларусаў было б усё менш і менш. І Беларусь робіць свой выбар з пазіцыі, а што мне сёння ў тым ліку дае еўрапейскі звяз, ці магу туды паехаць, ці магу атрымаць візу. У большасці гэта зараз праблема. Людзі не могуць, людзі абіраюць для адпачынку Расію, едуць у Расію адпачываць. І гэта тыя варункі, у якіх мы зараз знаходзімся. І мы не можам гэта ігнараваць. Как бы мы павінны працаваць з людзьмі для таго, каб яны гэты выбар зрабілі. Так вы прапануеце... Хочу сказаць, што беларусы ўжо зрабілі еўрапейскі выбар, бо ў любым грамадстве яно неаднароднае грамадства. Ёсць актыўная частка, ёсць частка пасіўная, якую будзе заўсёды ўсё задавальняць, яны будуць давольствавацца малым. А актыўная частка нашага грамадства, якая асабліва сябе праявіла пасля падзею, падчас падзею 2020 года, яна выбрала Европу. Яны з'язджаюць не в Расію, яны з'язджаюць... З'язджаюць, они застаюцца ў Беларусі. Ёсць краіны-пасярэднікі, дзе сходу, калі не атрымаеш візу ў Шенген, но ўсё роўна канчатковая кропка Европа. Паглядзіце, куды пераязджаюць айцішнікі з усімі сваімі кампаніямі. Не, я пагаджуся, але хто застаецца ў Беларусі? Беларусь будзе рабіць гэты выбар. Я разумею, што это праблема таго, хто застаецца ў Беларусі і гэтай сітуацыі, што хто застаецца ў Беларусі. Но выбар робіцца на карысць Европы. Людзі себя тут адчуваюць натуральна, бо яны разумеюць, што тут правы іх не будуць абаронены, хоць яны, як і ў любой іншай краіне, з'яўляюцца іншаземцамі і уцекачамі. Ну, але я все-таки пра еўрапейскіх палітыкаў. Па-вашаму, яны павінны больш, можа быць, выразна, адназначна і дакладна сказаць, што мы так новую дэмакратычную Беларусь, калі ў ёй адбудуцца змены, мы чакаем Европе, і мы прымем ее в Евросоюз. Вот хіба такое было сказано хоть раз? По-моему, не дагэтуль. Казалі. В такіх фармулёўках можа ці ў блізкіх, канешне, заўсёды праблема ёсць унутранай палітыкі, страху пашырэння, страху новай працоўнай міграцыі, якой вядзе пашырэння, да якога вядзе. Гэта ўсё павінны палітыкі ўлічваць. Но ізноў яны ніколі не казалі, што перад Беларусю зачынена ўсходняя мяжа еўрапейскага звяза. Вось тыя кампаніі, тыя праграмы, якія зараз ёсць для Беларусі, падтрымкі дэмакратычных ператварэнняў, якія ўвесь час былі, ось та вялікая ўвага беларускай апазіцыі лідарам, той же Святлана Ціхановская, якая можа сустракацца проста на ўзроўні прэзідэнцкім, сустракацца з лідарамі краінаў. Ён сведчыць, што да Беларусі была і застаецца ўвага высокая, і гэтыя дзверы адчынены. Что ж, давайте пачнем трэці раунд двубоя з яшчэ аднаго меркавання. Ці сапраўды будучыня Беларусі ў развязе? Бізнесовец і тэлевідоўца Александр Кныровіч мяркуе, што так, але ягоны аптымізм хутчэй стрыманы, бо ў беларускім грамадстве ідэя еўраінтэграцыі пакуль не мае вялікай папулярнасці, лічыць ён. Беларусы гэта нармальная еўрапейская нацыя. Такая ж еўрапейская нацыя, як палякі, чэхі, ці літоўцы, ці французы. Мы нічым не адрозніваемся. На жаль, у нас зараз іншы шлях, але будучыня нас толькі ў Еўропе. Пытанне ў тым, ці будзем мы еўразвязі і як хутка гэта будзе. Я ўпэўнены ў тым, што гэта выбар
павінен рабіць беларускі народ, і зараз беларускі народ не так добра ставіцца да еўразвязу, как да саюза з Расіяй. Гэта будзе такі доўгі працэс. Мы павінны растлумачваць, што такое Еўросаюз, якія есть плюсы і мінусы, і беларусы павінны зрабіць асэнсаваны выбор. Менавіта асэнсаваны выбор, ці быць, ці не ў еўразвязі. Таму, магчыма, мы будзем у становішчы Швейцарыі, якая не ўваходзіць у еўразвяз, але сябруе і мае шмат нейкіх умоў аб аб'яднаным рынку працы, ці капіталаў, ці гандлю. Што ж, адзін з варыянтаў такая нейтральнасць, але давайце яшчэ згадаем пра адну традыцыю нашага дубоя, калі удзельнікі задаюць адзін аднаму пытанне, паколькі ўжо пазіцыі акрэсленыя, можа быць нейкія недахопы, хібы гэтых пазіцый таксама прагучалі. Вольга, што вы спытаеце у Юрыя? Ну, может быть, я запыталась бы, як Юрый разлічвае на пазіцыю Расіі, калі Беларусь будзе, напрыклад, далучацца да еўрапейскага звязу, ці будуць нейкія з боку Расіі там вайсковыя, магчыма, дзеянні. Ну, ці ёсць меркаванне? Канешне, з боку Расіі будзе негатыўная пазіцыя, і тыя вайсковыя дзеянні ўжо вядуцца ў дачыненні да Ўкраіны, якая ў свой час заявіла пра жаданне рухацца ў бок Европы і, можа быць, і для Беларусі. Но калі мы будзем увесь час на гэта азірацца, мы увесь час будзем пад этой пагрозай. Да, калі рабіць сёння выбар, калі рабіць сёння рашэнне, можа быць адна сітуацыя. Но сітуацыя можа змяніцца. І калі з'явіцца гэты унікальны шанс, мы будзем працягваць разважаць, а ці гатовы беларусы, а ці не гатовы, а давайте это яшчэ там 10-х гадоў абмяркуем, можа быць, нам хтосьці створыць тут спрыяльныя умовы, каб мы сталі Швейцарыяй. Мы гэты шанец проста профукаем. А ці ты не лічыш, напрыклад, што калі Украіна пераможа ў вайне з Расіяй, то Расія можа захацець рэваншу і ўвогуле у нас можа не трымацца? Ці думаеш... Калі Украіна пераможа ў вайне з Расіяй, Расія можа хацець все, што заўгодна, але гэта будзе папелішча, на якім не хутка нешта прарасце. Юрый, ваше пытанне вашаму апаненту. Вот, можа быць, гэта тэма нейтральнасці больш цікавіць, ее раскрыццё, бо у Ольгі это і праскачыла, што не трэба нікуды імкнуцца, ну, прынамсі, да еўразвяза, далучацца, мы нешта прыдумаем сваё такое унікальнае, што ўсіх пераканае далучыцца да нас. Падобную рыторыку і Лукашенко выкарыстоўваў, што Беларусі свой унікальны шлях і свая там унікальная сістэма дэмакратыі. Ну, можа, ў нейкіх рысах распавесці, што гэта і як гэта можа быць, каб палякі, літоўцы, так як я бачу зараз, напрыклад, я долучыцца. разважаю у сцэнарах там трансфармацыі. Я бачу, што, напрыклад, ні рэжым сёння, ні дэмакратычная супольнасць не могуць паадзіночкі трансфармаваць сістэму. У нас проста, ну, как бы, у іх ёсць сваё бачанне, у нас ёсць сваё бачанне. Пачакай, канешне, так, але калі гэта трансфармацыя магчыма можа адбыцца, калі два бакі трансфармуюць, то магчыма гэта трансфармацыя адбудзецца ў сістэму, якая будзе рэальна там для Беларусі падыходзячая. Напрыклад, я зараз прыклад правяду. Напрыклад, я лічу, што ў Беларусі палітычныя партыі, напрыклад, мы пачалі ствараць вельмі рана, людзі былі не гатовы да тых ідэалагічных размеркаванняў, якія ёсць, напрыклад, у еўрапейскім звязе. Таму што ў еўрапейскім звязе ёсць культура палітычная, ёсць сацыял-дэмакраты, ёсць кансерватары, ёсць там левыя, правыя. У Беларусі з левых увогуле, ну, складана было знайсці, как бы, але сярэднія кансерватары, цэнтр і кансерватары, іх было болей. І людзі не абіралі палітычныя партыі. Але ў 2020 годзе, напрыклад, прыйшлі лідары, там Бабарыка, Цыпкала, і людзі да іх далучыліся, не да палітычных партый, яны прыйшлі за людзьмі, за лідарамі. У Беларусі крыху персаналісцкая сістэма. Дэпутаты вылучаюцца самі, заўжды. Яны не шмат калі вылучаюцца ад нейкіх палітычных структур. І нельга гэты кантэкст не браць за ўвагу, калі мы кажам пра трансфармацыю сістэмы. Палітычныя партыі, я думаю, у Беларусі доўга, калі мы захочам ісці такім шляхам пабудовы палітычных партый, то мы прыйдзем праз 30 гадоў у такую сітуацыю, якая ёсць у еўрапейскім звязе. У нас няма столькі часу. Таму я думаю, што трэба будаваць сістэму з крыху іншымі элементамі ўнутры і будаваць гэтыя адносіны з Расіяй, з іншымі краінамі на роўных умовах. Я не бачу ў гэтым нічога там, нейкай ілюзіі ці штосьці, бо ёсць такія прыклады ў еўрапейскім звязе, і вось Швейцарыю таксама як прыклад прыводзілі. Я лічу, што гэта рэальнасць, і еўрапейскаму звязу будзе выгадна
і ўзяць Беларусь, магчыма, ў свой склад і мець роўныя стасункі таксама будзе из-за нашага геапалітычнага становішча, наших магчымасцяў і людзей. Просто у Швейцарии есть такое счастливое адрозненне, что она не межуе з Россией. И в гэтым сэнсе нейтралітэт Беларусі, ну, нават Фінляндыя столько гадоў была нейтральнай, вот вступила в НАТО, паколькі трошки зразумее, что такое являе сусед. То вот Беларусь заставацца нейтральнай, наколькі гэта рэалістычна, вы сейчас кажаце про рэалістычнасць. Я лічу, што рэалістычна, потому что сила на меру. Калі ты у штосьці верыш, то гэта можа адбыцца. Я ў гэта веру. Ну, бачым, Вольга, як в многіх перадачах, выступае з такімі, ну, скажем, вельмі цікавымі думкамі, як, напрыклад, зараз пра вось нейкі дыялог паміж уладай і апазіцыяй для трансфармацыі Беларусі. Ну, я Гэта вы таксама верыце, Конечно, так? так, да, я веру ў гэта. Я лічу, што гэта адзіны шлях, іншага няма. Мы хочам перамагчы адзін аднога. І ў гэтай перамозе кожны хоча перамагчы. І перамога не адбываецца, і мы толькі губляем як краіна. У вайне не бывае пераможцаў. Гэта тычыцца і вайны, якая ідзе паміж Расіяй і Украінай, і ўнутранай нашай сітуацыі, бо гінуць людзі, і страдае ўся краіна. Таму, ну, да, я лічу, і гэта мой погляд, што трэба дамаўляцца на ўзроўні і шукаць то, што нас аб'ядноўвае. Ведаеце, як в анекдоце засталося гаварыць Ротшильда, засталося Ну, гаварыць да, уладу, я згодна тут. пайсці Тэма на дыялог. абсалютна не новая, уже тут апошнія некалькі да. гадоў яна, і ў тым ліку ў гэтай студыі перажоўваецца. І ёсць от в апазіцыйным асяродку палітыкі, якія пра гэта больш гучна гавораць, некаторыя менш гучна, но яшчэ ўлада ні разу не заявіла пра сваё жаданне хоць за мінімальны нейкі стол перамоваў сесці, акрамя вось таго стола, за які сел Лукашенко у СІЗА КДБ, по-моему, посадивший шэраг апозіцыйных палітыкаў, сабравшы іх з камеры. Это адзіны стол перамоваў, які ён на сёння ўяўляе і надалей. Нагадаем, шэраг зняволеных апозіцыйных палітыкаў, якія там былі в турме. Забраўшы з камераў і пасадзіўшы за Але гэта не азначае, што гэтага не можа адбыцца. Напрыклад, прыклад Польшы, калі я размаўляла з дэпутатамі салідарнасці, яны кажуць, Оля, мы не верылі, ніхто не верыў у тое, што увогуле нейкі працэс магчымы. Таму, калегі, ну, можа быць, а можа і не быць. Для гэтага прайшла вельмі доўгі шлях. Мы вашу думку успрымаем, просто дыскусія ідзе. Так, і ну, беларусы павінны прайсці гэты шлях, но без узмацавання сваіх пазіцый, які базуюцца таксама на нейкіх каштоўнасных падыходах, адрозных ад тых каштоўнасцей, якія дэкларуюць прадстаўнікі рэжыма, ну мы не сядзем за гэты стол і мы ніколі не дамовімся. Пытанне дамаўляцца ахвяры са сваімі катамі трэба пра што? Што будуць менш біць там ці ну, выпусцяць добра з камер, набяруць новых. Але пытанне ў тым, што няма агульнанацыянальнага раскола. Нават кантралюючы сітуацыю Беларусі, рэжым уяўляе сабой абсалютную меншасць. Бо каштоўнасна на яго баку не стаяць тыя людзі, якія сёння дэкляруюць нейкі нейтралітэт адносна кіравання Лукашенка і, можа быць, ва пытаннях от падобных таму, што мы пачулі, таксама заявляюць, што мае там нейкія рэйтынгі. Да, гэтыя людзі вымушаны існаваць в такіх умовах, но падзяляць з рэжымам адказнасць за збіццё апанентаў, за катаванні, за абсалютнае беспраўе ў адносінах да ўсіх, не абавязкова толькі да тых, хто ўдзельнічаў у пратэстах. Ну, гэта людзі Беларусі але не нам гатовы. прыйдзецца праходзіць гэты шлях, як усім краінам, якія праходзілі шлях прымірэння з адказнасцю тых людзей, якія ну как бы да гэтага датычныя, і все гэта праходзяць. Расія з Украінай таксама прыйдзецца праходзіць пэўны шлях, і гэта расцягнецца на дзесяцігоддзі сапраўды. Ну как бы таму не бачу ніводных эфектыўных перамоваў ахвяраў з тэрарыстамі. Знешняя сіла можа вызваліць ахвяраў з-пад утрымання. Трошки не па тэме нашай сённяшняй праграмы. Я так не ўспрымаю. Внутренний диалог таксама мы как бы закранули, но на жаль мы адышлі трошки так от темы. І тут я хочу у Юрася спытаць такую рэч, можа быць сапраўды не вельмі такое зручнае пытанне, бо вось напрыклад ну на нашым баку прызнаемся барыкад, цяжка зараз знайсці чалавека, які был бы там за інтэграцыю з Расіяй, там, тым больш пасля пачатку вайны. Але яшчэ не так даўно многія палітычныя дэмакратычныя сілы, яны, так сказаць, па-іншаму ставілись да Расіі. Просто зараз, ясна, пачалася вайна, і пра Расію там уже не Цыпкала, ни Балкунец не можа ні слова сказаць нічога станоўчага, заяўляюць, што яны все жыццё былі супраць Расіі і гэтак далей. Такія трансфармацыі палітычныя. Я чого баюся, што калі нешта адбудзецца і там в Расіі, напрыклад, адбудуцца нейкія падзеі, ці яна аслабне, ці нават там калі менш верагодна, але прыйдзе нейкае дэмакратычнае кіраўніцтва, бо многія людзі зноў пераметнуцца і скажуць, што з хорошай Расіяй трэба сябраваць і нават вступаць саюзы. Вы не бачыце такого?
Ну, я слабо верю, што ў бліжэйшы час у Расіі прыйдзе нейкае дэмакратычнае кіраўніцтва. Так, яна можа аслабнуць, но тады ізноў які інтарэс Беларусі будзе вось у гэтым саюзе з Расіяй. Это для нас ізноў шанец для выхада з-пад этого ўплыву і супрацы з Еўразвязам, які можа інвеставаць ужо ў падбудову новай дэмакратычнай Беларусі. Тут нават з меркантыльных меркаванняў, калі сыходзіць, то адсоўванне ўсходняй мяжы Еўразвяза чым далей на усход ад асноўных еўрапейскіх сталіцаў, это таксама стратэгічная выгада для Еўразвяза. Таму это адзін з фактараў, які будзе ўлічвацца. Ну і Беларусі яе гатоўнасць, ментальная гатоўнасць на людзей па іх узроўню адукацыі, па тых тэхналогіях, якія могуць прадукаваць, па ўліццю ў гэты рынок, па тым, што нават зараз это дзесяткі тысяч, а то і сотні тысяч беларусаў, яны здольныя да інтэграцыі, яны не з'яўляюцца нейкай чуждай часткай грамадства для тых еўрапейскіх краін, куды прыязджаюць. Гэта ўсё сведчыць, што ў Беларусі ёсць шанец. Але зараз рэжым зрабіў так, што ўжо за 60% гандлю таваразварота арыентаваны на Расію, і вось прыходзім мы да лепшай сітуацыі, рэжым змяніўся, мы вступаем ў Еўрасаюз. Як это ўсё хутка мяняць? Яно ўсё адбалансуецца. Ёсць магчымасць адчыняць рынкі, ствараць пэўныя прэферэнцыі на першых умовах. Ну, зноў в сітуацыі, калі мы атрымаем такі шанец, не факт, што Расія будзе прывабным рынкам хоць для кагосьці. Можа быць, яна будзе занята проста ўнутранымі падзеламі і барацьбой з бандытызмам альбо з тымі паўстаннямі, якія будуць узнікаць у розных рэгіёнах Расіі. А я лічу, што чым больш часу вось Еўропа зачыненая ад Беларусі, тым даўжэй нам прыйдзецца гэта ўсё налажваць і гандаль і іншае, таму што яшчэ 2, 3, 4 колькі гадоў, колькі вось мы даем, што вось мяжа вось так будзе зараз зачыненая з еўрапейскім звязам. Ну, гэта пытанне досыць... Пра гандаль давайце дакладнім. Ён быў зачынены пасля пачатку вайны. Конечно, так. Што прапануеце зараз в Еўропе зноў пачаць Беларусі гандаль? Не, я не прапаную, я канстатую... Канстатуеце, але які варыянт вашай канстатацыі? Я канстатую, што як Еўропа павінна адкрыцца Беларусі зараз? Ёсць праблема, Віталь, я канстатую, што ёсць праблема. Ты казаў, што 60% гандлю ідзе ў Расію, а я кажу, што калі так працягнецца, і вайна працягнецца, і будзе тая ж сітуацыя, якая зараз, то і 100% будзе ісці на Расію. І потым еўрапейскія стандарты, як навучыць беларусаў, беларускі бізнес той сертыфікацыі і тым стандартам, які ёсць у еўрапейскім звязе. Це шлях. І, можа быць, некаторыя рэчы, магчыма, адукацыю нейкую пачынаць ужо зараз, не сам гандаль, але вучыць там бізнес, як гэта адбываецца ў еўрапейскім звязе. Магчыма, гэта ўсё рабіць зараз, каб бізнес не адрываўся ад еўрапейскага звязу. І наконт Расіі, що мне была думка, што патрэбна выбудоўваць стасункі з дэмакратычнымі апазіцыйнымі арганізацыямі, грамадскімі, палітычнымі, каб у іх таксама быў нейкі віжн у дачыненні да Беларусі, каб яны таксама яго транслявалі і фармавалі разам з намі. На будучыню. Я просто усміхаюся, на гэта вас і злавілі гэтай пранкер СБТ. Так это нормально. Злавілі, не злавілі, але я так лічу. Это нормальная пазіцыя. У Беларусі мы заўжды межаваліся. Ой, не, там нейкая Расія, не будзем з імі нейкія стасункі мець. Але сітуацыя такая, мяжа ёсць, змены ў Расіі таксама адбудуцца. Я спадзяюся, што іх таксама будуць змены. І чым раней ты будуеш стасункі, тым лягчэй потым табе з... Вот што можа зрабіць Еўропа зараз? Вы правильно казалі, што больш адкрыць дзверы для беларусаў. Вот вы ж, все-таки сустракаецесь, з'едзеце на розныя канферэнцыі. Да, я і пра гэта хочу пытацца. Вы кажаце, напэўна, я ўпэўнены, але што вам адказваюць? Адказваюць, конечно, што так, мы разумеем, гэты месседж, мне падаецца, гучыць ад ўсіх, але, конечно, з сітуацыі з вайны ніхто не хоча несці адказнасць там наконт санкцый, таму я думаю, што пазіцыя такая, што калі ўсё скончыцца, і все зацікаўлены ў тым, каб вайна паміж Расіяй і Украінай скончыцца, за того, каб гэтыя стасункі наладжваць. Але зараз, конечно, я не думаю, што гатоўнасці вельмі шмат ёсць, бо Беларусь сапраўды таксічная з-за таго, што Лукашенко являецца суагрэсарам у гэтым. Юрась, вот нам ваш адказ на эту дылему, вы таксама сустракаеце заходнімі палітыкамі, што каб не пакутвала грамадства, тым больш праеўрапейскае грамадства, якое хоча атрымліваць візы і ездзіць Еўропу. Можа Еўропа хоць штосьці зрабіць, ці это ад беларускіх уладаў залежыць, што мала супрацоўнікаў зараз в пасольствах проста-напроста еўрапейскіх? Шмат чым залежыць ад паводзінаў і пазіцыі беларускіх уладаў, і вось гэта сітуацыя з закрыццём межаў, і зноў-такі не па добрай волі еўрапейскіх краінаў Польшы, Літвы ці Латвіі, вот апошні прыклад. А з-за таго, што мігранцкі крызіс не заканчваецца, і проста праз гэтыя дзіркі прабіваецца ўсё больш і больш людзей, якія ствараюць праблемы. Не зачыняць, нагадаем.
Ну, покуль вырашылі не зачыняць, ну, ўжо колькі зачынілі. Вельмі шмат зачынілі, і адказнасць тут несе беларускі рэжым, а не еўрапейскі звяз, які там взяў і на пустым месцы вырашыў пазачыняць гэты пункт. Што ж, па 20 секунд традыцыйна на заканчэнне нашай праграмы некае ваше падсумаванне, альбо вынікі дыскусіі, альбо то, што вы не паспелі сказаць, Ольга. Я веру ў выбар беларускага народа на карысць тых каштоўнасцяў свабоды, якія ёсць у еўрапейскім звязе. І хацелася б, канешне, каб мы гэты выбар рабілі асэнсавана, і у нас было больш магчымасцяў атрымліваць адукацыю і тыя магчымасці, якія ёсць у еўрапейскім звязе. Але думаю, што ў Беларусі свой шлях для таго, каб стварыць і далучыць да чагосьці новага прадстаўнікоў іншых краін. Вялікая Беларусь. Да, ну невялікая, але Юрий думаю, Борисович, першая ваши 20 в Европе. Ну, я перакананы, што ўжо сёння праваднікамі ідэі еўрапейскага выбара для Беларусі могуць стаць тыя сотні тысяч беларусаў, якія выехалі ў краіны еўрапейскага звяза, таму што яны, нягледзячы на складаныя ўмовы іміграцыі, яны атрымліваюць той неацэнны досвед, які могуць рэалізаваць пасля таго, як Беларусі адбудуцца змены. Гэта будуць праваднікі еўрапейскіх каштоўнасцяў, гэта будуць тыя людзі, якія будуць паказваць і расказваць, як можна па-новаму будаваць Беларусь. Дзякуй вялікі. Гэта был Дубой. Гэта был Дубой, якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да разумення ісціны і сітуацыі. А чыя пазіцыя падалася вам больш пераканачай? Глядзіце нашу праграму на YouTube, дасылайце свае ацэнкі і каментары, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правіў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.